Уявіце, вы рыхтуецеся да доўгачаканай романтычнай ночы. Вы падрыхтавалі масажны алей, вы падрыхтавалі вяршкі, прэзерватывы, апельсін. Фантазія чалавечая безмежная. А ці уяўляеце вы, што гэтая ноч можа скончыцца вельмі верагодна для вас? Непажаданай цяжарнасцю. Чаму? Даглядзіце да канца відэа. Вітаю! Гэта я нахімічыла. І сёння мы правядзем эксперымент з прэзерватывамі. Праверым, як і што можа паўплываць на іх пранікальнасць. Увага! Для тых, хто разагрэўся і чагось чакае. Прэзерватывы мы будзем правяраць не рэальных умовах, а на дзьмутыя. Ну што, поехали! Так, масажны алей. Лаванда. Упс. Ну, што і чакалася. Вядома, гэта не вельмі рэпрэзентатыўны эксперымент. Падаецца, быццам бы ніхто не будзе адзяваць прэзерватыў на такія памеры. І ніхто не будзе ліць алей менавіта на прэзерватыў. Але сэнс у тым, што насамрэч тэкстура прэзерватыва пагаршаецца, літаральна як бы раствараецца, і праз гэта павышаецца пранікальнасць праз яго і сперматазоідаў, і вірусаў, усяго чаго заўгодна, ад чаго трэба бараніцца. І можа быць, ён не наўпрост парвецца, але ўсё роўна гэта падвышае рызыку цяжарнасці або пераносу хваробаў. Так што масажны алей, не выкарыстоўваем. Пайду памыю рукі. Справа зроблена. Сэнс у тым, што латэкс раствараецца і пашкоджваецца пры кантакце з алейнымі складамі, напрыклад, з вяршкамі. Паспрабуем з наступным. Нават не спатрэбілася церці, хаця, здавалось бы, апельсін мае быццам бы не алейную тэкстуру. Крем для рук. Я вырашыла просто намазаць крэм і даць яму пастаяць. Сітуацыя з гэтым прэзерватывам такая, што крэм для рук, а дакладней мінеральны алей у яго складзе, падаецца, што нічога не робіць з ім. Але мікрапашкоджванне на малекулярным узроўні дакладна адбываецца, таму што мінеральны алей пранікае ў латэкс. На малекулярным узроўні гэта павышае пранікальнасць скрозь прэзерватыў. Так што пачакаем. А пакуль мы чакаем, я займуся наступным. Гэта у нас шпарабідла звычайная на вадзяной аснове. Намажу яго абільна і таксама пакладу побач з іншым балёнікам. Падсумуем весь эксперымент. Вяршкі і масажны алей зрабілі з прэзерватывам наступнае. Крэм для рук, які мае ў складзе мінеральны алей, паменшыў памер, а значыць павысіў пранікальнасць скрозь прэзерватыў. Ён разбурыў тэкстуру, але не так відавочна, не імгненна, і таму ён не разарваўся, не разбурыўся. Але ўсё роўна, гэта не вельмі добра, калі вы не бачыце разбурэнне прэзерватыва, а ён пашкоджаны на малекулярным узроўні. І толькі адзін прэзерватыў вытрымаў і ніяк не змяніўся. Ён быў у кантакце з адмысловым шмаравідлам на вадзяной аснове. Што адбылося хімічна? Справа ў тым, што латэкс, ён па складу зроблены з поліізапрэна. Гэта такія палімерныя ланцужкі. Уявіце сабе, што вось так шчыльненька яны між сабой складзены. Але калі нешта непалярнае, кшталту пэўных частак непалярных алея, трапляюць у гэтую непалярную тэкстуру з поліізапрэна, яны пранікаюць і як бы разрыхляюць тэкстуру латэкса, павышае пранікальнасць скрозь яго. Што было з апельсінам? На хімічным узроўні апельсіна корка мае ў складзе ліманен.
Ён неполярная маленькая малекула. І відавочна, што гэта непалярнасць і маленькі памер вельмі хутка, амаль імгненна разрываюць таксама неполярную тэкстуру латэкса, зробленую з неполярных поліізапрэнавых малекулак. Таму з апельсінамі будьце асцярожны. І галоўнае, нават калі вы не разумееце хіміі, чытайце, што напісана на пакунках для прэзерватываў і адмысловага шмаравідла. Звычайна там усё сказана. На гэтым у мяне ўсё. Пішыце вашы каментары, цісніце падабайкі. Да сустрэчы!